О, доброго ранку! Усім салют! Вас вітає Доброранок. Сегодня мы, Настя, Кася и Весик, запрошаем вас на ранішню дискотеку. Так, ми будемо вашими диджеями. Ага. Ви який стиль музики любите? І які ваші любимі співаки? Почекайте. Сколько именов, и все такие разные. Тоді нам прийдеться стати зовсім різними диджеями. Угу. Давайте домовимося, хто який стиль буде представляти. Я хочу стать поп-диджеем. Тоді я стану рок-зоркою і рок-диджеєм. А я буду реп-диджеєм. Хто со мною? Аматори репа, слухайте тільки мене. А мені стало цікаво, чому музичний стиль має назву поп? І що таке рок? А хто відає, що означає слово реп? Може, реп от репки? Тягнем-потягнем, вытягнули спевака. Тоді поп від попугая. Полтора одно і то ж. Давайте розбиратися, чи так це на самой справі. Расскажу про свой стиль. Поп-музыка – гэта популярная музыка. Галоўнае ў ёй простая мелодыя, якую лёгка паўтарыць. А яшчэ пад яе вельмі добра танцаваць. А вось рок-музыка зусім іншая. Для яе характэрна другое гучанне. Да і рок-музыканты любяць другі стиль у адзенні і прычосках. Затое рэп чытай сабе, што ў галаву прыйдзе, і нават рыфма не абавязкова. А вось і не. Паспрабуйце, гэта не так проста. Кася, давай паспрабуем разам. Я пачынаю, ты працягваеш. Давай. Добраранак, лепшы ранак, весялосць ім і карысць. Йоу! Насточка, почекай, покинь и мне словы. Працягвай. Так, йоу, Кася лепшая, найлепшая, не, Кася зорка, йоу. Стоп. Не так просто рэп чытаць. А я ведаю цудоўны спосаб, як хутчэй вывучыць любы верш на памяць. І як? Трэба ўявіць, што вы дыджэй, і прачытаць верш як рэп. А пасля яго можна праспяваць. А давайте уявім, што нам трэба вывучыць на памяць верш Максіма Богдановича. Спачатку прочитаем яго быццам рэп. Здоров, морозно-звонкий вечер! Здоров, скрипучий мягкий снег! Йоу! Метельня веет, стихнул ветер, и вален мягких санок бег! Йоу! А цяпер праспяваем быццам оперную арыю. Давай! Як мары, белые бярозы, под синевой ночной стоять. У небе зорки от морозу, похолодевшие дрыжать. Браво, брависсимо, браво, Лесик! А я ўжо і запомніла гэтыя вершаваныя радкі. Так лёгка і прыгожа. Гэта таму, што мы музычныя спосабы запамінання прымянілі. Давайте дамовімся, што сёння кожны вывучыць цікавы зімовы верш. Але гэта можна зрабіць пасля урокаў. А зараз самы час паглядзець мультфільм. А зараз давайте працягнем наше музычнае падарожжа і завітаем у самыя музычныя гарады планеты. Давайте. І адным з такіх гарадоў на зямлі лічаць Багату. О, я ведаю! Гэта сталіца Колумбіі. І знаходзіцца яна даволі далёка ад Беларусі. Нас раздзяляе акіян. І за год у гэтым горадзе праходзіць ажно 60 музычных фестываляў. Прычым у Багаце збіраюцца музыканты, якія іграюць музыку з самых розных стыляў і напрамкаў. І што гэта атрымліваецца? Кожны тыдзень у Багаце новы музычны фестываль? Ці яны паралельна праходзяць. Можна зранку схадзіць на адзін канцэрт, у абед на другі, а ўвечары паслухаць музыку на трэцім канцэрце. О, файна. А яшчэ якія гарады лічацца музычнымі? Напрыклад, італьянскі горад Балонья. Тут адбываюцца самыя шматлікія па колькасці гледачоў музычныя фестывалі. Прычым многія з іх праходзяць не толькі ў канцэртных залах, але і на вуліцах і плошчах таксама. А гэта значыць, што больш слухачоў могуць наведаць канцэрт. А я раскажу вам пра яшчэ адзін вельмі музычны горад – бельгійскі Гент. І чым ён знакаміты? Менавіта ў гэтым горадзе праходзіць вялікі джазавы фестываль. О! Напэўна, усе сусветныя зоркі джаза збіраюцца тут. Менавіта так. А я хочу попросить, каб наш
наші глядачі узгадали, які музичні конкурси і фестивалі проходять у Білорусі. А покуль вы будете вспоминать, давайте поглядим яшчэ один мультфильм. Успоминайте, успоминайте. А мы глядеть мультфильм. Ага. Хто який музичний фестиваль у Білорусі успомнив? Усе наші глядачі добре ведають Славянський базар у Вітебську, який проходить літом, і дожинки, які вельми широко означають осінь. А яшчэ у нас проходит мноства нацыянальных і міжнародных конкурсаў піяністаў, спевакоў, танцораў. А калі хто-небудзь з вас, наші паважаныя глядачі, ужо паспеў паўдзельнічаць у якім-небудзь конкурсе талентаў, напішыце нам пра гэта. Яшчэ і фота можете дадаць. Ага. Адрасы, куды свае лісты адпраўляць, памятаеце? Мы нагадаем. 220 114, город Минск, вулиця Макаенка, 9. Програма «Доброранок». Ці можна скарыстацца электроннай поштай добраранак tv@gmail.com. А я прапаную паглядзець яшчэ адзін мультфільм. А якія музичні інструменти вам подобаються? Мне фартэпіяна, я ўмею на ім іграць. У яго вельмі цудоўнае гучанне. А мне скрипка. Лічу, што яна каралева сярод музычных інструментаў. Вось. Скрипка гучыць вельмі прыгожа, але наконт каралевы можна і паспрачацца. Лесік, а ты чаго маўчыш? Я думаю, І што ты надумаў? Які інструмент выбіраеш? вось мне падабаюцца барабаны. Такі стук і звон паўсюль нясецца. А мне здаецца, што барабаны самы лёгкі музычны інструмент. Стукай сабе і ўсё. Памыляешся, яшчэ як складана іграць на ударных інструментах. Тут трэба мець добрае пачуццё рытму. Таму што ударныя задаюць рытм усяму ансамблю. А я ведаю, што барабаншчыкі робяць свае фестывалі. Збіраюцца аркестры спаборнічаць, хто каго перастукае. Дакладней, хто каго перайграе. І яшчэ вельмі ганарова, калі юныя барабаншчыкі пачынаюць парад. І задаюць тон усім удзельнікам. А давайте мы зададим тон цудоўнаму настрою. І папросім нашых гледачоў усміхнуцца самай шчырай усмешкай. І вось такі цудоўны настрой давайте захаваем да самага вечара. І з такім настроем, калі ласка, бярыцеся за ўсе справы. І яны абавязкова атрымаюцца. А каб настрой быў яшчэ лепшым, давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. А зараз запрашаю ўсіх на канцэрт Касі. Касечка, твой канцэрт можа зацягнуцца, і мы спознімся на нашы заняткі. Давай адкладзем яго на вечар. Я трошачкі. Сябры, мы жадаем усім цудоўнага дня. І не забывайцеся, што заўтра зранку Мы зноў сустрэнемся ў нашым Добраранку! Хе-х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